Удар по беларускіх НПЗ, крывавы сцэнар расейскіх спецслужбаў, сірэны па ўсёй Віцебшчыне, афіцыйная заява МНС, надзвычайная сітуацыя, расейскія службы зладзілі брутальную аблаву на мяжы з Беларусю, каго лавілі на гэты раз, чарговы рэкорд. Спіс экстрэмістаў перавысіў колькасць насельніцтва дзясяткаў беларускіх гарадоў. Цэлая вёска ў агні. Начальство радуецца. У чым справа? Добрый дзень. На канале Нехта Плюс выпуск навін пра Беларусь і не толькі. Падобна чарговы гляйвіц у Беларусі ў Крымля не атрымаўся. Украінскія аналітыкі сцвярджаюць, што расейскія спецслужбы рыхтавалі падобную правакацыю. Паводле этой версіі планавалася арганізаваць атакі на беларускія НПЗ і склады паліва, а адказнасцю скласці на Украіну. Больш за тое, нібыта рыхтавалася інфармацыйнае суправаджэнне. Для гэта меркавалі выкарыстаць украінскага палонна, які павінен быў на камеры прызнацца ў зборы інфармацыі пра беларускія прадпрыемствы і авіякампанію «Белавія». Аднак пасля таго, як інфармацыя пра магчымую правакацыю трапіла ў медыа, запланаваная прэс-канферэнцыя так і не адбылася. Замест гэта ў сетцы з'явіўся толькі відэазапіс допыту палонна без гучных абвінавачванняў і чаканага інфармацыйнага эфекту. Калі эта версія адпавядае рэчаіснасці, то спроба стварыць для Украіны чарговую правакацыю стагоддзя скончылася яшчэ да яе пачатку. Дарэчы, эту тэму на нашым канале мы абмяркоўвалі з вайсковым экспертам Сергеем Бульбам. Нагадаем, Гляйвіц, зараз польскі горад Глівіце, былы нямецкі памежны горад у Верхняй Сілезіі, дзе 31 жніўня 1939 года нацысты інсцэнавалі напад польскіх дыверсантаў на радыёстанцыю, што стала фармальнай падставай для нападу нацысцкай Нямецчыны на Польшчу і пачаткам Другой сусветнай вайны. 16 чэрвеня па ўсёй Віцебшчыне завыюць сірэны. Жыхароў просяць не панікаваць. Гэта не надзвычайная сітуацыя, а планавая праверка сістэмы апавяшчэння. З 10 раніцы да 4 гадзіны дня ў розных раёнах вобласці будуць уключаць электрасірэны, а па радыё перадаваць інфармацыйныя паведамленні. У МНС тлумачаць, што так правяраюць гатоўнасць сістэмы да працы ў выпадку стахійных бедстваў або іншых надзвычайных сітуацый. Дарэчы, менавіта сірэна адзначае сігнал «Увага ўсім». У рэальнай сітуацыі пасля яго трэба ўключаць радыё або тэлевізар і чакаць далейшых указанняў. Так што 16 чэрвеня Віцебшчына на некалькі гадзін стане самай гучнай вобласцю краіны. Пакуль што без падстаў для панікі. Як паведамляе тэлеграм-канал «Віцебскія гуляю», спіс так званых экстрэмістаў у Беларусі працягвае расці і ўжо налічвае 6703 чалавекі. Яшчэ тыдзень таму мы паведамлялі, што гэты спіс стаў большым за насельніцтва 5 райцэнтраў Віцебскай вобласці. Цяпер он абагнаў ужо 7. Паводле дадзеных Белстата, менш людзей жыве ў Бешанковічах, Верхнедзвінску, Докшыцах, Лёзня, Шаркаўшчыне, Ушачах і Расонах. Прычым Бешанковічы спіс МУС перасягнуў літаральна на 5 чалавек, а Верхнедзвінск, які яшчэ нядаўна заставаўся наперадзе, таксама ўжо апынуўся ззаду. Калі тэндэнцыя захаваецца, а ўсё на это паказвае, то неўзабаве ўлады змогуць пахваліцца чарговым дасягненнем. Параўноўваць гэты спіс давядзецца ўжо не з асобнымі райцэнтрамі, а з цэлымі раёнамі. І гэта мы паглядзелі толькі на адну вобласць. А як жа тады словы беларускага гімну «Мы, беларусы, мірныя людзі»? У Беларусі працягваюць судзіць пенсіянераў па палітычных артыкулах. Стала вядома пра прысуд 72гадоваму Мінчуку Александру Катляніку. Больш за 20 гадоў ён займаўся бізнесам, а ўжо на пенсіі асвоіў новую прафесію, стаў праграмістам. Аднак замест спакойнай старасці атрымаў крымінальную справу за ўдзел у экстрэмісцкім фармаванні і заклікі да шкоды нацыянальнай бяспецы. Цяпер мужчына знаходзіцца за кратамі. Яшчэ адна гісторыя – 75гадовая мінчанка Лілія Грынько. Пенсіянерка захаплялася лечышчам, ландшафтным дызайнам і паходамі ў лес, але і яна апынулася перад судом. Жанчыну прызналі вінаватай у садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці і прысудзілі хатнюю хімію. Такім чынам, у сучаснай Беларусі пад крымінальны пераслед трапляюць не толькі актывісты ці палітыкі, але і пажылыя людзі, не звязаныя з палітыкай, якія старэйшыя за Лукашэнку.
Украіна і Малдова зрабілі яшчэ адзін крок да Еўрасаюза. Краіны ЕС далі зялёнае святло на пачатак афіцыйных перамоваў аб уступленні гэтых краін у еўрапейскую супольнасць. Перамовы стартуюць ужо 15 чэрвеня ў Люксембургу. Раней гэты працэс гадамі тармазіла Венгрыя, але цяпер Будапешт зняў сваё вета. Праўда, сам пачатак перамоў яшчэ не азначае хуткае ўступленне. Краіне-кандыдату неабходна прывесці сваё заканадаўства ў адпаведнасць з патрабаваннямі ЕС па дзесятках розных напрамкаў, ад эканомікі і правасуддзя да знешняй палітыкі. І на кожным этапе патрэбная згода ўсіх дзяржаў Еўрасаюза. Тым часам Брюссель ужо абмяркоўвае спрашчэнне працэдуры пашырэння. А найбольш рэальным кандыдатам на ўступленне ў найбліжэйшыя гады цяпер лічыцца Чарнагорыя, якая можа стаць 28-й краінай Еўрасаюза ўжо ў 2028 годзе. За дзеянні рэжыму ўсё часцей даводзіцца расплачвацца звычайным беларусам. У Еўрасаюзе рыхтуюць маштабнае ўзмацненне візавых правілаў, і Беларусь ужо трапіла ў спіс краін, грамадзяне якіх могуць сутыкнуцца з дадатковымі перашкодамі пры атрыманні шэнгенскіх віз. У Брюсселі заяўляюць, што новыя меры патрэбныя дзеля бяспекі. Разам з Беларусю ў спіс патрапілі Расія і Іран. Пакуль чыноўнікі абмяркоўваюць новыя абмежаванні, усё больш беларусаў рызыкуюць сутыкнуцца з адмовамі ў візах толькі праз свой пашпарт. І тут узнікае нязручнае пытанне. Еўрапейскія краіны працягваюць прымаць сотні тысяч мігрантаў і уцекачоў з Азіі і Афрыкі. Але пры гэтым усё часцей гавораць пра пагрозы з боку грамадзян Беларусі. Краіны, адкуль прыязджаюць людзі з усім іншай культурай і з усім іншым жыццёвым досведам, праблемай не лічыцца. А вось беларусы, якія ўжо шмат гадоў дэманструюць сваю прыхільнасць да еўрапейскіх каштоўнасцяў, цяпер апынаюцца ў катэгорыі павышанай рызыкі. І як гэта ўжо не раз бывала, за палітыку ўладаў плацяць звычайныя людзі. Пакуль Еўропа рыхтуе новае візавае абмежаванне для беларусаў, высвятляецца, што праблемы з перасячэннем межы ўзнікаюць не толькі ў людзей. У Расію цяпер не пускаюць нават беларускіх пчол. На мяжы ў Пскоўскай вобласці расійскія службы затрымалі 2 партыі жывых пчол, усяго 500 пчалапакетаў. Прычынай стала адсутнасць неабходных ветэрынарных дакументаў. У выніку ўвесь груз развярнулі назад у Беларусь, а перавозчыкаў прыцягнулі да адміністратыўнай адказнасці. І гэта не першы выпадак. Раней расійскія кантралюючыя органы ўжо затрымлівалі беларускіх пчол на мяжы з Бранскай вобласцю. Так што, калі беларусам становіцца ўсё цяжэй трапіць у Еўропу, то ў Расію, як бачым, без праблем не могуць прабрацца нават беларускія пчолы. У Беларусі без пракурораў, здаецца, ужо не абысціся нідзе. Ні ў школе, ні на ферме, ні ў полі, ні нават на пляжы. У Пастаўскім раёне пракуратура праверыла мясцовыя зоны адпачынку перад купальным сезонам і знайшла сур'ёзныя парушэнні. На дне вадаёмаў выявілі карчы, камяні, багавінні і іншыя перашкоды для купальнікаў. Кроме того, отмечено ненадлежащее санитарное состояние отдыха граждан в связи с скоплением бытового мусора возле беседок, расположенных на территории пляжа. Пасля праверкі пракуроры выдалі прадпісанне камунальнікам і лясгасу. Чыноўнікі адрапартавалі, што ўсе недахопы ўжо ліквідаваныя. Так што цяпер нават для таго, каб прыбраць смецце на пляжы або выцягнуць з вады карчы, у Беларусі спачатку патрэбна ўмяшанне пракуратуры. У Старадарожскім раёне ледзь не згарэлі 100 тонн паліва. Увечары 12 чэрвеня ў аграгарадку Шапчыцы загарэўся цэх па вытворчасці і фасоўцы пілетаў. Калі ратавальнікі прыбылі на месца, будынак ужо быў ахоплены адкрытым агнём. Унутры знаходзіліся каля 100 тонн гатовай прадукцыі абсталявання для вытворчасці паліўных гранул. На тушэнне пажару давялося накіраваць 9 адзінак тэхнікі МНС. На шчасце, ніхто не пацярпеў. Пажар удалося ліквідаваць, а цяпер спецыялісты высвятляюць прычыны ўзгарання. Тым часам у Докшыцкім раёне ў чарговы раз спалілі вёску Шуніўку. Праўда, спалілі тут трэба ўзяць у двух кошча. Адбылося это акурат падчас навукова-практычнай канферэнцыі, прысвечанай гісторыка-культурнай спадчыне рэгіёна. На канферэнцыю з'ехаліся гісторыкі, археолагі, мовазнаўцы і краязнаўцы з розных гарадоў Беларусі.
А пачалася яна з наведвання мемарыяльнага комплексу Шуніўка. Нагадаем, сапраўдная трагедыя адбылася тут 22 траўня 1943 года. Падчас карнай аперацыі нацысты спалілі вёску разам з 67 жыхарамі. Пасля вайны Шуніўка так і не адрадзілася, на яе месцы стварылі мемарыял. Але апошнія гады докшыцкім ідэолагам стрэліла ў галаву дадаць у памятныя мерапрыемствы больш эфектнасці. Ідэя ладзіць інсцэніроўкі спалення вёскі з'явілася ў 2021 годзе. Начальству яна настолькі спадабалася, што з таго часу Шуніўку сімвалічна паляць па некалькі разоў на год. Наколькі, дарэчы, ператвараць трагедыю спальнай вёскі ў рэгулярнае шоу – пытанне дыскусійнае. Але жывых сведкаў тых падзей ужо не засталося, таму арганізатараў гэта, відаць, не бянтэжыць. На гэтым у нас усе навіны. Калі для вас это бяспечна, падпісвайцеся на наш канал, стаўце падабайкі, пішыце каментары. Это вельмі дапамагае распаўсюджваць беларускамоўны кантэнт, якога так не хапае. Прыемнага суботняга вечара і да сустрэчы заўтра.